Кожная пятніца родная сваё. Гэта больш, чым проста ідэя. Гэта выбар кожнага з нас, які ўмацоўвае нашу краіну і культуру. Гэтая ініцыятыва дапамагае нам больш даведацца пра багацце і разнастайнасць беларускага. Так, Салігорская цэнтральная раённая бібліятэка знаёміла чытачоў з творамі і асобай пісьменніка-земляка Фёдора Гурыновіча. Акцыя «Чытаем творы пісьменніка-земляка Фёдора Гурыновіча» зацікавіла чытачоў. Часто выступаю ў школах і бачу, як цягнуцца дзеці да беларускай мовы. Я заўсёды пытаю, дзеці, на якой мове будзем размаўляць? На беларускай, на беларускай. Яны бы хацелі размаўляць на роднай мове, але саромляцца. А чаму? З чаго это ўсё зыходзіць? З таго, што вельмі мала гадзін удзяляюць мове і ў дзіцячых садках, і ў школах. Я памятаю, калі ў свой час мы вучыліся на беларускай мове і матэматыка ў тым ліку, колькі я перачытаў кніжак рускай класікі на беларускай мове, узяць таго з Чэхава, узяць Тургенева, Толстога, Акула і Канёк-Гарбунок, перакладзены на беларускую мову Яршова. Я хацеў бы, што ўсё-такі больш чыталі дзеткі кнігу ўвогуле, а на беларускай мове тым больш, паколькі мова гэта аснова ўсяго. Гэта без мовы няма гісторыі, няма культуры. Ну і няма народа, няма чалавека. Наша мова цудоўная, сціпла, мяккая, пяшчотная. Салігарчане чыталі аўтарскія вершы і атрымлівалі цудоўныя айчынныя цукеркі, на абгорцы якіх надрукаваны чароўныя беларускія словы: ветлівасць, натхненне, пяшчота. Падобныя сустрэчы працягнуцца ў бібліятэке і ў будучым.